Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія дзеткі, паволі дзеці вяртаюцца ў касцёл. Слава Богу. Сёння Езус праслаўляе свайго Отца і нашага Отца за то, што Ён адкрывае сябе дзецям. Мы з вамі дзеці Божыя. Усе хрысціяне называюцца дзецьмі Божымі ад моманту хросту. І наша дзяцінства Божае мы павінны рэалізаваць у глыбокай сувязі з Отцом. І гэта натуральна. Калі вы бацькі пяшчотна любяць сваіх дзетак, удзяляюць ім час, раздаюць ім сваю ласку, любоў, то дзеткі набіраюцца вось этой любові, пяшчоты ад сваіх бацькоў. Нават ёсць такі выраз: «Яблык ад яблыні далёка не коціцца». Нейкія бацькі, такія дзеці. Калі мы глядзім на нашага нябеснага Отца, поўнага любові, дабрыні, супакою, цярпелівасці, мудрасці, усе дабрадзейнасці абсалютна знаходзяцца ў прыродзе Бога, толькі дабро ў Богу, толькі дабро і любоў. І Ён раздае гэта сваім дзецям, то мы ад Яго павінны гэтаму ўсяму вучыцца. Езус з'яўляецца пасрэднікам паміж намі і Отцом. І Езус сёння кажа: «Вучыцеся ад мяне». Езус паказвае нам Отца, і Езус паказвае нам, як любіць Отца і як жыць. І Езус кажа: «Вучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых». Наследаваць Езуса, ва ўсім наследаваць Езуса. Это наша мэта. Не? Каб быць падобнымі да Отца, каб пранікаць духам Отца, то трэба быць пранікнуты духам Езуса. Езус нам усё паказвае, мы вучымся ад Езуса ўсяму. І таму святы Павел сёння ў другім пасланні, у другім чытанні пасланні да рымлянаў кажа: калі хто не мае Хрыстовага духа, той не належыць да яго. Мець Хрыстовага духа — гэта значыць кіравацца духам Езуса. Не паддавацца пад пажадлівасць цялесную. Мы ўсе людзі, і наша грэшная прырода, наше тело, наша псіхіка, да, свядомасць, яна нарушаная, яна слабая в сваёй прыродзе, она грэшная. І таму Дух Божы, калі пранікае нашу душу, калі прабывае ў нас Дух Божы, то мы стараемся кіравацца духам, а не целам. І навука святога Павла вось на это скіраваная. Паглядзіце, это восьмая глава. Другое чытанне сёння — это восьмая глава паслання да рымлянаў. Калі мы трошкі некалькі радкоў уверх адчынім Біблію і некалькі радкоў уверх прачытаем, то там чытаем такія словы. Чаму ён прызывае, каб мы кіраваліся духам, а не целам? Бо, тлумачыць шостая строка, бо задумы цела ёсць смерць. Задумы цела — смерць, то есть пажадлівасці цялесныя, яны вядуць да смерці. Вы скажаце: «Мы і так памром». Конечно, ў целе мы памром, але калі прыярытэт у прыродзе чалавека бяруць ягоныя цялесныя пажадлівасці, то ён жыве ў граху няспынна. Ён упадабняецца да жывёлы, а чалавек — это не жывёла. Чалавек кіруецца духам. Любоў, справядлівасць, прабачэнне, міласэрнасць, спачуванне — это што? Это абсалютна духоўныя каштоўнасці, которые маюць толькі ў сваёй прыродзе чалавек, ніхто болей. І чалавек павінен гэтым кіравацца. І ад гэтых каштоўнасцяў залежыць яго інтэлігенцыя, яго веліч, яго моц, яго увогуле істота, кім ён ёсць. А задумы духа — это жыццё і спакой. Давайте прааналізуем, што это за учынкі цялесныя, да, каб мы не мелі сумніваў. Калі мы адкрыем пасланне да Галатаў, таго ж апостала Паўла, 5 главу, і ён кажа, ён пералічвае, это энцыклапедыя учынкаў цялесных. Ён кажа, учынкі цела вядомыя, вось яны. Чужалоства, распуста, нечыстасць, разбэшчанасць, ідалапаклонства, чараванне, магія, варожасць, сварлівасць, ненавісць, забойствы, гнеў, сваркі, нязгода, герэзіі, п'янства, абжорства і ім падобныя. Вось это каталог учынкаў цела. Мы ўсе маем з гэтым праблемы. Наш дух, наш розум павінен кантраліраваць пажадлівасці цялесныя, а ў гэтым і веліч чалавека. Нават з ядою. Толькі чалавек здольны да паста. Жывёла не здольная да паста. Толькі чалавек здольны. Толькі чалавек здольны кантраліраваць чысціню сваёй плоці, жыць у чысціне. Перад супружескай, у супружестве, у цэлібаце, у манаскім жыцці. Это звышнатуральныя рэчы, которые у супрацоўніцтве з Божай ласкай толькі здольны захоўваць чалавек. Паглядзіце, як д'ябал сёння ашукаў многіх хрысціян. Паставіў прыярытэт на чым? На абсалютна на цялесных справах. Паглядзіце, чым жывуць сёння хрысціяне. А ўжо не кажучы пра камфортнасць і матэрыяльныя даброты, грошы, грошы, грошы. А святы Павел, калі пісаў да свайго вучня Цімафея, выразна напісаў, это першае пасланне да Цімафея ў 6 главе. Мы чытаем. Да, многія людзі паставілі ў сваім жыцці мэту стаць багатым. Да, і мы жадаем, напрыклад, такі пажаданні там складаем на дзень нараджэння, альбо замуж выходзіць хтосьці, альбо жэніцца, да? І мы желаем, чтобы вы были богатыми. А послухайте, что кажа Павел. Тыя, хто хочуць стаць багатымі, трапляюць у спакусу, у пятлю і ў многія неразумныя і шкодныя пажадлівасці. Жадаць быць багатым у самой справе не грэх яшчэ. Але калі пападзеш у лавушку багацтва, у спакусу д'ябла, то пападзеш у многія распусныя рэчы. І адтуль бяруцца іншыя і варожасці, і чужалоствы, і п'янствы, і абжорствы, і цэлы каталог, который мы вылічвалі. І таму Павел перасцерагае, і ён кажа, корань усякіх нешчасцяў – это сквапнасць, жаднасць, гонячыся за якой некаторыя адступіліся ад веры і аддалі сябе на шматлікія пакуты. Паглядзіце, якая колькасць людзей здрадзіла Бога. У сучасным секулярным свеце адхіліліся ад Бога. Перасталі маліцца, перасталі хадзіць у касцёл, у царкву, храм, пакланяцца Богу. Бог не нужен. Багацце засляпіла вочы многім. І это ловушка д'ябла. Трэба быць моцным духам, да, каб пажадаць багацтва. Калі не маеш у сабе Духа Божага, то даже не думай пра багацтва, бо д'ябал цябе зложыць на лапаткі і зацяне ў пекла. Калі маеш у сабе Духа Христовага, то можаш думаць і пра багацтва, которое будзе служыць табе, тваёй сям'і, грамадству, можа, іншым харытатыўным дзейнасцям. Ёсць такія людзі багатыя, веруючыя. Але найперш трэба здабыць Духа, бо без Духа Христовага пажадлівасці цялесныя знішчаць цябе. Святы Павел выразна падкрэслівае, пачуйце гэтыя словы: задумы цела вядуць да смерці, а задумы духа – это вечнае жыццё. Есть такое непаразуменне, ведаеце, многія людзі, асабліва хто ўжо адхіліўся ад веры, не чытае Бібліі, не моліцца, увогуле не працуе над сваім духоўным жыццём, да, яны кажуць, напрыклад, што ўсялякія дабрадзейнасці, пра которые там кажуць хрысціяне, гэта слабасці. Это слабости. Ну, быть покорным, да, это слабым человеком быть, да. Быть тихим, это быть слабым, это неправда. Успомніце Езуса. Не? Чаму Езус кажа: «Вучыцеся ад мяне, вучыцеся ад мяне». Чытайце Біблію, успамінайце образ Езуса, як Езус паводзіў сябе ў сітуацыях розных. Нават уявіце сабе, давайте успомнім адзін з момантаў, калі Езус стаў перад першасвятаром на судзе, перад Ірадам, перад Пілатам, як сябе Езус паводзіў. Ірад, который здзекваўся з яго, а там, ага-га-га, там, рагатаў з яго, да, там, ты глупец, ты там не отзываешься. Езус с этим человеком даже не дискутировал. Тихонечко стоял и нават і не вошел з ім у дыалог. З першасвятаром, да, ён увашоў у дыскусію, калі яго ударылі па твары, ён, Езус, задаў пытанне: «Чаму ты мяне б'еш, калі я сказаў неправду? То чаму ты, за што ты мяне ударыў?» Разумны падыход Езуса, мудры, ціхі, пакорны. Калі Пілат задаў яму пытанне таксама, да, ці ты ёсць кароль, Езус кажа яму, увашоў у дыскусію з Пілатам, да, бо ўбачыў, што Пілат, по крайней мере, шукае некай праўды. Хоча дайсці да некай праўды. Езус пачынае з ім дыялог і кажа: «Я кароль, але маё валадарства не з гэтага свету». Пачынае дыскусію. Не? Езус, который падчас крыжовага шляху дасведчыў прыніжэнне, на яго плявалі, на яго кідалі камянямі. Езус ішоў як пакорны баранак, не прамовіўшы ні слова. З кім было дыскутаваць? З толпой? Агрэсіўнай? Крывавай? Езус вісеў на крыжы, і тыя, которые здзекаваліся і насміхаліся з яго, і з імі таксама не размаўляў. А звярнуўся да Отца і кажа: «Ойча, прабач ім, бо яны не ведаюць, што чыняць». Вось прыклад да наследавання — Езус. І ў гэтым веліч Езуса. Уявіце, мае дарагія, калі б мы працавалі над сваёй душой, над сваім сэрцам, многія канфлікты ў нашых сем'ях, сярод нашых блізкіх і родных, у месцах працы перасталі бы мець месца, калі б мы захоўвалі паставу Езуса, мудрую, пакорную, духоўную. Не паддаваліся, колькі бы сем'яў не распалася па прычыне таго, каб мужья былі вернымі з жонам сваім, а не паддаваліся пажадлівасці. А тут трэба поймаць гэты момант. Поймаць момант, калі пажадлівасць цялесная ударае ў псіхіку і ў сэрца мужчын. Зараз такі момант, калі мужчыны маюць праблемы. Маюць праблемы, таму што жанчыны параздзіваліся. Жара і так далее, але нават у публічных месцах мы бачым, як дзяўчаты і жанчыны абсалютна неадэкватна хрысціянам паадзіваўшыся. І мужчыны маюць праблемы, таму што яны праз зрок маюць спакусу пажадлівасці, цялеснай пажадлівасці. Яны спакушаюцца. Да? І ў гэтым вінаватыя жанчыны, я падкрэслюю. У гэты момант жанчына, которая распранаецца публічна, яна віноўная ў грахах тых мужчын, которые такім чынам соблазняются. Надо об этом думать. Не? Але калі мужчына не будзе працаваць над сэрцам, не паддасца духу, не? Езус кажа: калі з пажадлівасцю глядзіш на жанчыну, то ўжо ў сэрцы сваім чужаложыш. Калі мужчына не паддасць розуму і волі свае цялесныя пажадлівасці сексуальныя, то ён будзе грашыць і дойдзе да здрады. Насколькі павінен быць моцны духоўна мужчына. Не? Без малітвы, без ласкі Божай это немагчыма. Падаю прыклады таго, насколькі важная праца духа. Духа. Мы, ведаеце, мы часамі паглядзіце працэнтна, аб чым мы молімся. Мы молімся аб здароўі, мы молімся о патрэбных там ласках, нейкіх матэрыяльных рэчаў, каб устроіліся на працу, каб яшчэ там нешта, да? Колькі мы молімся аб духоўных дабротах для сябе, аб прабачэнні, аб узаемнай згодзе, аб, напрыклад, выхада з залежнасці ад п'янства, ад наркотыкаў, ад табака і так далее. Чаму мы аб гэтых рэчах не молімся? Каб не панаваць цялеснай пажадлівасці, бо яны вядуць да смерці. А святы Павел пералічвае плады духа. І гэтым закончу. Плады духа – это любоў, радасць, супакой, доўгацярплівасць, ласкавасць, дабрыня, вера, сціпласць, стрыманасць. Супраць такіх пладоў няма закону. Злы дух ніколі не будзе мець над табой улады, калі ты будзеш узрастаць духам. І он будзе цябе баяцца, як Езуса. І он будзе цябе баяцца, як Марыю, як усіх святых. Будзе спакушаць і грызці, як сабака на ланцугу, брахаць на цябе і пастаянна падкусваць цябе. Але ўлады над тваім сэрцам і над розумам ніколі мець не будзе. Таму што ты кіруешся духам. Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжараныя, кажа Езус, я супакою вас. Вазьміце маё ярмо і вучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых. Езус для нас адзіны ўзор, ідэал таго, як быць сынам Отца, як быць дочкай небеснага Отца. І таму Духа Христовага трэба вымальваць і ў Езуса Хрыста вучыцца ўсяму. Амен.